Ми вітаємо на українській службі Радіо Свобода лідерку демократичних сил Білорусі Світлану Тихановську. Світлано, вітаю вас. Доброго дня. Ви щойно з Києва, і там, очевидно, ви чули багато, як українці говорять про можливу і зростання загрози з боку Білорусі для України, яка воює проти Росії. Чи є справді серйозна можливість участі Білорусі в агресії проти України? Ну, на жаль, така пагроза застаецца, тому што Беларусь ужо выкарыстоўваецца Расіяй як военная інфраструктура і пляцоўка для ціску на Украіну. І насамрэч мы бачым узмацненне вайсковай інтэграцыі паміж Расіяй і Беларусю, таксама развіццё інфраструктуры, якая там не павінна быць, калі краіна не рыхтуецца да нейкай эскалацыі. Мы бачым вучэнні, мы бачым размяшчэнне расійскай зброі і ядзернага кампанента. Але пры гэтым трэба разумець, што беларускі народ не падтрымлівае гэтай вайны, і большасць беларусаў не хоча удзелу беларускай арміі ў агрэсіі супраць Украіны. І Лукашенко таксама разумее, што адкрытае уступленне ў вайну было б вельмі небяспечным для яго самого ўнутры краіны. І таму сёння Беларусь хутчэй выкарыстоўваецца як інструмент ціску, як лагістычная база, элемент запалохвання. І таму вельмі важна, каб міжнародная супольнасць працягвала палітыку стрымлівання і ясна паказала рэжыму, што любая эскалацыя будзе мець сур'ёзныя наступствы. І нам вельмі важна тут координація, супрацоўніцтва з украінскім бокам, каб разам тлумачыць беларусам перш за ўсё, ну і рэжыму, канешне, што любая эскалацыя, любое ўцягванне Беларусі ў вайну будзе мець вельмі сур'ёзныя наступствы. Тобто Лукашенко не наважиться надіслати солдатів в Україну, правильно? Я так розумію? Не тое, што не адважыцца. Рэжым Лукашэнкі разумее, Лукашенко сам, што беларусы не падтрымліваюць гэтай вайны. І нават калі такі загад будзе ў Беларусі, калі там мабілізацыя, напрыклад, будзе мець месца, то беларусы самі павінны разумець, што гэта недапушчальна, і паказаць рэжыму, што мы не хочам удзельнічаць у гэтай вайне. Як гэта будзе адбывацца, гэта іншае пытанне. Рэжым разумее, што беларусы не хочуць супрацьстаяць нацыі, якая для нас вельмі родная і сяброўская. Недавно Росія і Білорусь провели ядерні навчання на території Білорусі. Що цим хотіли показати, який сигнал вислати Путін і Лукашенко? Ну, гэта такі рэжым, гэта ціск, гэта блэкмейл, забыла як па-беларуску, каб трымаць у напрузе нашых суседзяў. І гэтыя захады, яны не толькі накіраваныя на Украіну, але і таксама нашых еўрапейскіх сяброў, еўрапейскіх саюзнікаў. І таму, канешне, ім трэба паказаць, што Лукашенко і Путін разам, што Лукашенко служыць загадам Путіну, і, канешне, трэба вельмі пільна сачыць, што адбываецца ў краіне. У нас, насамрэч, у дэмакратычных сілах ёсць арганізацыі, якія маюць вельмі добрыя крыніцы інфармацыі, дадзеных з Беларусі, і, канешне, мы будзем заўжды рады падзяліцца імі з украінскім бокам. Ви кажете, справді, що в білоруській опозиції є джерела дуже гарні в білоруських силових структурах, в армії. Чи є на території Білорусі ядерна зброя Росії? Чи Лукашенко просто блефує? У нас няма пэўных дадзеных, што зброя ўжо ёсць, ядерная зброя ўжо ёсць у Украіне, але ж інфраструктура для размяшчэння такой зброі, яна дакладна ёсць, і, канешне, нашыя партызаны на чыгунцы, яны адсочваюць, што прыходзіць з Расіі ў Беларусі. Калі ў нас будуць ужо пэўныя разуменні, што прыходзіць зброя, то мы, канешне, сімвалізуем пра гэта і нашым украінскім партнёрам, і замежнікам, але ж вось на дадзены момант пэўна сказаць не магу. Як себе мають поводити Україна, Польща, Литва щодо режиму Лукашенка? Як американці налагоджувати контакт з білоруським режимом? Чи все ж таки ізолювати далі і тиснути далі на Білорусь Лукашенки? Мы павінны разумець тое, што тая камунікацыя, якая адбываецца паміж Амерыкай і рэжымам Лукашэнкі, гэта гуманітарныя высілкі Амерыкі, каб вызваліць закладнікаў з беларускіх
турмаў. Канешне, рэжым вызваляе людзей не таму, што ён стаў гуманны, а таму, што ён спрабуе прадаць беларускіх палізняволеных як мага даражэй, і, канешне, Амерыка здымае за гэтага санкцыі, але пазіцыя Еўропы і Украіны, дзякую вам вялікі за гэта, што вы трымаеце прынцыповай пазіцыі. Ні ў коім разе зараз нельга адыходзіць ад такой устойлівай палітыкі ціску на рэжым, бо гэта толькі дасць шанец рэжыму умацавацца, зарабляць грошы, у тым ліку на крыві украінцаў, і таму мы заклікаем як мага больш ціснуць і як мага даўжэй захоўваць гэтую прынцыповую пазіцыю. Бо вызваленне людзей гэта толькі адзін крок. Наша задача вызваліць краіну, каб больш не з'яўлялася палізняволеных, каб змены, якія адбываюцца ў краіне, былі сістэмнымі і незваротнымі. Яким, Світлана, вам бачаться відносини нової Білорусі майбутнього, демократичної Білорусі з Україною? Це просто добрі сусіди, чи це стратегічні партнери, чи це навіть союзники? І стратэгічныя партнеры і саюзнікі. Перш за ўсё, для мяне вельмі важна, каб мы як нацыі не згубілі нашага адзінства. Мы вельмі шмат высілкаў прыклалі пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну, каб захаваць добрыя адносіны. Бо мы разумеем сваю адказнасць як нацыі за тое, што наша тэрыторыя была выкарыстана ворагам, але ж, канешне, вся віна ляжыць на Лукашэнкі. Ужо добра, што не адбыўся вось гэты раскол паміж нацыямі. Украінцы вельмі добра усведамляюць сітуацыю у Беларусі, і мы павінны ўжо зараз выбудоўваць стратэгічна, як мы будзем супрацоўнічаць у будучыні. Я вельмі удзячна прэзідэнту Зеленскаму і міністру Сібігу і іншым кіраўніцтву за тое, што вы падкрэсліваеце, што будучыня Беларусі і будучыня Украіны, яны ўзаемазвязаныя, яны знаходзяцца ў еўрапейскай сям'і краін, што без свабоднай Беларусі не будзе бяспечнай Украіны, не будзе бяспечных межаў, а перамога Украіны вельмі моцна паўплывае на сітуацыю Беларусі і будзе для нас шансам таксама, каб выратаваць нашу краіну з лап Расіі. І таму толькі разам, толькі у Еўропу, і таму вельмі важна вось гэта пачатак гэтага супрацоўніцтва ўжо зараз. Тобто вам у майбутньому Білорусь бачиться також як член Європейського Союзу, чи не так? Канешне, у беларусах гэта, як мы называем сябе, забытая еўрапейская нацыя. Мы спакон векоў былі часткай Еўропы і хочам вярнуцца да сваіх каранёў і разам з Украінай адбудоўваць нашыя краіны. У вас ад вайны, у нас ад дыктатуры, які зруйнаваў, можна сказаць, Беларусь таксама, і адбудоўваць нашыя краіны як незалежныя ад расійського ега нації. Світлана, тепер питання коротко про білоруську опозицію. Закидають два моменти. Мовляв, що білоруська опозиція за кордоном трохи відірвана від ситуації всередині Білорусі, мовляв, втратили контакт. А друге, що, мовляв, вони трохи роз'єднані. Ваша відповідь? Мы разумеем, што супраць нас, канешне, працуе вялікая прапагандысцкая машына рэжыма Лукашэнкі, якая узмацняецца і расійскімі наратывамі. Але я хочу сказаць, што я вельмі ганаруся тым, што вось ужо 6 год прайшло з нашай рэвалюцыі 20-го года. Мы захоўваем еднасць, мы захоўваем каардынацыю паміж грамадскім сектарам, паміж палітычнымі дзеячамі. Бо я разумею, як важна быць адзінымі ў нашай барацьбе супраць дыктатуры, а таксама быць адзінымі ў вачах нашых замежных партнёраў. Мы будуем дэмакратыю, і кожнае меркаванне, нават калі яно там ідзе ў разрэз з нашым асноўнымі палітычнымі наратывамі, мы павінны гэта ўсё уключаць у дыялог і на грамадскім узроўні гэта абмяркоўваць. Таму я не бачу ніякага падзелу у беларускіх дэмакратычных структурах. Канешне, мы бачым, як інтэнсіфікаваліся КДБшнікі, вось гэтыя
пра расійскія наратывы сярод нашых замежных партнёраў, мы, канешне, павінны гэта адбіваць. Яшчэ раз я хочу падкрэсліць, што любая публічная падтрымка з боку Украіны як ужо новага рэгіянальнага лідара вельмі ўзмацняе пазіцыі беларускіх дэмакратычных сіл. Світлана, ще питання. Якщо б Росія програла війну проти України, чи впав би тоді режим Лукашенка? Мы, конечно, разумеем, што вось асабіста ўлада Лукашэнкі, яна у вялікай ступені зараз захоўваецца толькі дзякуючы палітычнай і эканамічнай падтрымкі Крамля. Але мы павінны разумець, што вось гэтая такая пазіцыя, што пакуль нічога не зменіцца ў Расіі, у Беларусі таксама нічога не зменіцца, яна неправільная. Бо я ўпэўненая, што перамены ў Расіі могуць пачацца з перамен у Беларусі, бо наша нацыя больш аб'яднаная, у нас няма гэтых імперыялістычных амбіцый, мы хочам жыць у добрасуседстве з іншымі краінамі, і у нас грамадства больш кансалідаванае. І таму я ўпэўнена, што трэба ўкладвацца ў Беларусь палітычна больш, каб нашыя перамены вызвалі і перамены і ў Расіі таксама. Ясно. Світлана, ще питання. Дивіться, чи Лукашенко, на ваш погляд, добуде свій президентський термін до 30-го року? Чи в Білорусі все ж таки піднімуться, чи люди в репресії сильні, людям важко буде піднятися на виступи масові? Як вам бачиться ця ситуація? Давайте не будем казаць пра тое, што ў Лукашэнкі нейкі прэзідэнцкі тэрмін, ідзе ён прайграў выбары ў 2020 годзе, і з тых пор ён з'яўляецца нелегітымным чалавекам, які захапіў уладу праз рэпрэсіі, праз дапамогу расійскага саюзніка. І за гэтыя 6 год не змог рэжым перапэўніць беларусаў, што так і павінна быць, што гэта нармальна, што з гэтым трэба змірыцца. Канешне, зараз мы не можам бачыць людзей на вуліцах, бо рэпрэсіі маюць каласальны сталінскі характар, людзей кідаюць у турмы за любыя праўкраінскія ці антываенныя ці праеўрапейскія наратывы, забараняюць беларускую мову, то бок ідзе такая русіфікацыя ў краіне, і люди кожны дзень сажаюць людзей на такія драконавыя срокі, асабліва тых, хто адкрыта супрацьстаіць рэжыму і, напрыклад, нашым рэйкавым партызанам з 22-го года, па 20-25 гадоў турмы, і людзі і з'язджаюць, а тыя, хто ў краіне застаюцца ў такім падполлі, усё роўна працуюць, дзеляцца інфармацыяй. Але ж калі будзе в акно магчымасцяў ці нейкі чорны лебедзь, перамога Украіны, ўсё што заўгодна, рэжым проста не ўтрымаецца. І вельмі важна зараз усіму свету быць побач з Беларусю, быць побач з Украінай, каб рэжым разумеў, што ён вядзе проста нашу краіну у такую ізаляцыю, і, канешне, людзі вакол Лукашэнкі таксама не хочуць несці адказнасць за крымінал, які ўчыняе рэжым Лукашэнкі, і таксама над гэтым, над раздзелам эліт таксама трэба працаваць. Таму, як будзе столькі магчымасць, мы павінны яе выкарыстаць поўнасцю як грамадства, але, канешне, як я заўжды падкрэсліваю, ні адна рэвалюцыя, ні адна вайна не можа быць выйграна, калі ты адзін на полі бою. Нам патрэбныя саюзнікі, нам патрэбна моцная і палітычная і тэхнічная падтрымка з боку нашых партнёраў, каб мы таксама адчувалі себе моцнымі. Чи Лукашенко після відходу від влади, яке його майбутнє? Це спокійне пенсійне життя в Білорусі чи чемодан, вокзал, Росія? Глядзіце, мы вельмі шмат працуем над прыцягненнем да адказнасці злачынцаў, якія учынялі злачынства і супраць беларускага народа, і за вываз украінскіх дзетак, і за ваеннае злачынства. Я зараз нахожуся ў Нідерландах, у Гаазе, дзе мы разам з літоўцамі адкрылі крымінальную справу супраць рэжыму Лукашэнкі і яго асабіста. І я ўпэўненая, што ўсе адказнасць злачынствы павінны несці адказнасць. Таму, канешне, мы б хацелі бачыць Лукашэнку на скам'і падсудзімых тут у Гаазе. І мы прыкладаем усе намаганні, каб рэжым не пазбегнуў гэтай адказнасці. І останнє, Світлано, якби ви могли одне речення сказати білорусам і одне речення українцям. От що б ви сказали білорусам
і українцям? Який такий меседж від вас українському і білоруському народам? Ну, может быть, гэта будут бы такие аб'яднаныя месседжы. Я б хотела, каб беларусы больше глядзелі на украінскі народ з пункту гледжання моцы. Бо за тое, што робіць украінскі народ разам з украінскай уладай, гэта, канешне, прыклад для нас усіх, як у цяжкіх умовах трэба не здавацца, працягваць змагацца, падтрымліваць адзін аднаго. Мы вельмі шмат чаму вучымся ў вас. І я спадзяюся, што ваша моцная пазіцыя таксама не дасць беларусаў змірыцца ці здацца ў цяжкіх умовах. Світлана Тихановська, лідерка демократичних сил Білорусі. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Дякую, Світлано. Дуже дякую. До побачення. До побачення.